У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Єсуса Христа, любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Як і обіцяв, у нашу парафію прибув новий брат. Ну, і як завжди, його по традиції вже зовуть Андрей. Ведаеце, што ў нас такая традыцыя ў парафіі. Ну, а я думаю, што брата Андрэя Жылевіча вы ўсе добра ведаеце, і ён вам знаёмы, ён шмат быў такі час нашым віцэ-правінцыялам калісьці. Таксама я яшчэ як уступаў у ордэн, таксама ён быў вось маім гвардыянам. І ён прыехаў у нашу супольнасць і будзе служыць нам. У нашай супольнасці братоў будзе служыць нам гвардыянам. І таксама будзе паслугіваць у нашай парафіі. Таму шчыра яго вітаем і абяцаем таксама малітву. І просім аб малітве. Ну і просім аб малітве за нашу парафію. Дзякуй брату Ігору. Дзеці пашлі ў школу. Вось, і я таксама, як у першы клас, сёння распачынаю паслугу ў парафіі у маладзечні святого Казіміра. Канешне, гэтая парафія, як брат Ігор заўважыў, што многія мяне ведаюць, і маладзечна таксама мне заўсёды было вельмі блізка, але працаваць, так скажам, тут у супольнасці парафіяльнай і братэрскай мне не даводзілася. Таму спадзяюся таксама на вашу такую духоўную падтрымку. Спадзяюся, што сапраўды тое, што мы будзем разам рабіць, узрастаць духова, яно будзе прыносіць таксама плён у нашых сэрцах. І сёння падчас гэтай святой імшы малюся за ўсю парафію тут, просячы Бога патрэбнай ласкі для кожнага з вас. Каб мы маглі... яшчэ. Сёння зробім таксама пакрапенне. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якой мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якую мы хочам быць умацаваны ў Твой дзень, Пане, аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амин. Прославляем Тебя, дякуем
Помолимся. Ласкавый Ойче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил нас своими усыновленными детьми. Зайцовской добрынёю глянь, просим на всех, кто верит у Христа, и одари их соправдной свободой и вечной спадчиной, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помста придя, отплата Божия. И Он сам приходит избавить вас. Тады в очи сляпых будут бачить, и в уши глухих откроются. Тады кульгавы, як олень подскочить, и язык нямых ускликне радостно. Бо пачне бить крыница воды у пустыни и потоки у степах. Засохлая земля перетворится в озеро, безводное место у крыницы воды. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Якуба. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру у Єсуса Христа, нашого Пана хвали. Бо коли на сход ваш прийде чоловік з золотим перстенком у блискучем оденні, і увойде так само бедный у брудной вопратці, и вы поглядите на опранутого у блескучее оденье и скажете ему: «Ты сядай тут на доброе место». А бедному скажете: «Ты стань там, ти, сядай тут, каля подножжа моего». Тоді ж не робите одрознення між вами самими и не становитесь суддями со злыми думками. Послухайте, браты мои умилованные, ті ж не Бог выбрал бедных свету богатыми верою и спадкаемцами володарства, якое Ён обяцаў тым,
хто любіць яго. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обещал Евангелие об володарстве и лечил всяко немочу людей. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час Єсус вийшов з земель Тиру і Сідону до Галілейського мора, посеред межаў Декаполіса. І принесли до яго глуханямога, і просили, каб усклаў на яго руку. Адвёўшы яго далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы свае пальцы і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму: «Эффата», што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя, і развязаліся путы языка ягонага, і пачаў гаварыць выразна. Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі, але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі. І, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра, учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Гэта слова Пана. Дорогие сестры и браты, на початку школьного и катехетичного года Божие Слово дотычить вушей, роту, того, что звязано слуханнем, со слуханнем, з мовой. Не ведаю, ці хтосьці з нас, з вас задумваўся над тым, чаму чалавек мае два вухі і толькі адзін рот. Думаю, што гэта само сабой разумеецца, каб больш слухаць, чым гаварыць. І сапраўды сёння прыходзім на святую імшу, чарговую, ўжо 23-ю звычайную нядзелю, для таго, каб слухаць Бога. Але слухаць таксама і сябе у перспектыве Божага Слова. Думаю, што бываюць такія моманты, калі мы вяртаемся дадому пасля святой імшы, і хтосьці нас пытаецца, хто сёння гаварыў пропаведь. І, канешне, адказы згодныя з праўдай, і найчасцей кажуць там ці брат Андрэй, якіх шмат, там ці брат Ігар, ці яшчэ хтосьці. Але думаю, што правільным адказ быў бы такі, што там святар і я. Таму што Божае Слова менавіта яно не аднабокае. Яно мае сэнс
тады, калі я вучуся сам прапаведаваць яго ў сваім жыцці, а значыць прымаць яго і вучыцца ім жыць. І сённяшняе Євангелле, якое датычыць чалавека глуханямога, які атрымаў ласку здароўя. Ввогуле з лацінскай мовы, калі ідзе гаворка пра менавіта тэрмін здароўе, салюс, ён датычыць не толькі здароўя фізічнага, але таксама здароўя у сэнсе збаўлення. Здароўе і збаўленне. І чуем у сённяшнім Євангеллі, што да Езуса прынеслі чалавека глуханямога і прасілі, каб ён усклаў на яго руку. Гэта не быў чалавек паралізаваны, якога трэба было несці. Ён быў глуханямым, ён не мог гаварыць, ён не мог чуць. Але тыя, хто быў побач з ім, ягоныя блізкія, прынеслі яго. Прынеслі для таго, каб ён атрымаў аздараўленне не толькі фізічнае, але і духовае. Таму вось гэты чалавек глуханямы з'яўляецца такім вось знакам таго, што кожны з нас прыходзіць да Езуса Хрыста для таго, каб атрымаць збаўленне. Езус кажа: «Эфата, адкрыйся». Адкрыйся ў першую чаргу на Бога, адкрыйся таксама на чалавека. І вось гэты цуд, які адбыўся, як евангеліст Марк гаворыць, што Езус слінай дакрануўся да яго вушэй і да ягонага языка і аздаравіў яго. Як бы Езус вельмі інтымна дакрануўся да гэтага чалавека, значыць, як бы даў, не ведаю, сваё ДНК яму. Тое ж самае адбываецца падчас Эўхарыстыі. Езус дае нам самого сябе вельмі інтымна, вельмі блізка. Гаворыць гэтыя словы: «Адкрыйся, адкрыйся на мяне, адкрыйся і будь веруючым». Для таго, каб таксама прымаючы Хрыста, мы маглі быць тымі, вось як тыя блізкія людзі для гэтага глуханямога чалавека, якія прынеслі яго, каб ён таксама меў удзел у збаўленні, якое дае Бог праз Езуса Хрыста. І, канешне, тое, што евангеліст, і не толькі Марк, а розныя іншыя кажуць, колькі Езус ім не забараняў, яны яшчэ больш апавядалі. І ў гэтым сэнс евангелізацыі, у гэтым сэнс таксама прапаведвання таго, што мы, чуючы Божае Слова, вучымся ім жыць, але вучымся яго прапаведваць таксама сваім жыццём. Успамінаецца мне зараз, прыйшоў на думку такі прыклад, такая сітуацыя, думаю, што вы чулі, магчыма, калі у парафію адну прыйшоў новы пробашч, вось і ў першую нядзелю сказаў такое вельмі палымянае казанне. Усе людзі, парафіяне, узрадаваліся, што вось прыйшоў разумны, так прыгожа гаворыць. Ну, пашлі дадому, апавядаюць пра гэтага новага святара, новага пробашча. Вось, і калі прыйшлі так вось заахвочаныя ў наступную нядзелю, гэты пробашч выйшаў і сказаў тую ж самую пропаведь, што ў мінулую нядзелю. І так некалькі нядзеляў паўтаралася гэтая гісторыя, і ў канцы канцоў яны пайшлі да яго і кажуць: «Слухайце, ксёндз пробашч, а чаму вы так вось адну і тую самую пропаведь гаворыце кожную нядзелю?» І ён кажа, што слухайце, ну чаму? Таму што вашае жыццё ўжо некалькі тыдняў не змяняецца, вы слухаеце, але жыццё вашае застаецца такім жа. Вы
як бы слухаєте, але не чуєте. І ось Божє Слово, яке ми слухаємо у Святому Писанні, яке чуємо під час проповідів, воно з'являється проповіддю святара, який проповідує, але так само кожного з нас, мене особисто. І тоді воно має значення. Тоді воно може зміняти наше серце, може відкривати на Бога, відкривати на збавлення. І нехай сьогоднішнє слово, яке має мету умацувати нашу віру, має мету відкрити нас ще більше на дар збавлення, яким є Ісус Христос для кожного з нас, який вельми інтимно, але вельми особливо звертається до нашого серця, для того, щоб наше життя було ще більш накерованим на святость, було більш накерованим на Ісуса Христа, який справді хоче і жадає нашого щастя. Амен. Визнаємо нашу віру, віру одиного Бога, Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, усього бачного, небачного, і одиного Гана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, світло от світла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, роз якого що сталося, і Он для нас людей, наших збавлень, зійшов з неба, і утілився від Духа Святого, з Діви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і узійшов на небо, сядеть праворучається, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його владарство не буде кінця. Святого Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророку, віру у один святий католицький і апостольський костюм, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Праз сакрамент хресту мы стали Божими детьми, тому с довером представим Богу Отцу наши просьбы. Молимся за Христовый костел, каб он ратовал свет от греху и вел всех людей до Бога. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню ў свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай эўхарыстыі, каб супольная малітва пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім.
Боже, Ты праз ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердце Твоих верных. Выслухай наши молитвы и учини, как все люди любили Тебе больше за все и с любовью выконывали Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Божа крыница сапраўднай побожности и супокою, дай просим, каб гэтаю ахвярай мы належно ушанавали Твою велич и праз удел у Евхаристии з'яднали наши души у веры праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. О гору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана.
Сапраўды Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приезда в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай, святым Піо і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные.
Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму асмельваемся казаць. Свяцися ім'я Твоє, Прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаємо виноватым нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Тебе, Пані, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Вот Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Храм Божий, який береш на землі грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на землі грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на землі грахи світу, а дари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи świetu, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя.
Скала збавлення для світу, надія наша дивная. Мы идем за светлом до Тебе. Наше серце лаская оздоровляй. Вы не бойтесь, я помощь с вами. Вы не бойтесь, с вами, вы не бойтесь, Бог есть любовью, вы не бойтесь. Будьте моцные веры, да поможи нам пронести огонь любові пред всё життя. У Тебе наш завсёдний притулок, милосердностью нас освяти. Вы не бойтесь, я помощь с вами. Вы не бойтесь, я помощь с вами, вы не бойтесь, Бог есть любовью, вы не бойтесь. Быть светом доброй вести, нести послание избавления в свет, носят знаком правдивой веры, быть светом для всех и солью земли. Вы не бойтесь, я помощь с вами. Вы не бойтесь, я помощь с вами. Вы не бойтесь, Бог есть любовью, вы не бойтесь. Будьте Молимся. Усемогутny Boże, Ty nas żywisz i uzmacniajesz swoim słowem i najświętniejszym sakramentem.
Учыні, каб мы, годна прымаючы гэтыя святыя дары Твайго Сына, маглі стаць удзельнікамі ягонага жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Раз. Всё. Паслухайце яшчэ аб'явы, якія першы раз чытаю сёння у маладзечні. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і за дапамогу на карысць касцёла і нашага кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. У аўторак пасля святой імшы а 18 гадзіне набажэнства да святога айца Піо. Нагадваем, што з верасня адарацыя найсвяцейшага сакраменту ў чацвер пачынаецца ў 16 гадзін. Прыпамінаем дзецям і бацькам, што распачаўся новы навучальны катэхетычны год. Вельмі заахвочваем запісваць тых дзяцей, якія яшчэ не ходзяць. Нагадваем, што заняткі працягваюцца таксама і пасля першай святой камуніі. Звярніце ўвагу на расклад заняткаў на дошцы аб'яў і на нашым сайце. Заняткі ад 1 до 10 класаў распачнуцца з 7 верасня. Запрашаем на сустрэчы міністрантаў, хлопцаў школьнага ўзросту, якія жадаюць служыць пры алтары пана. Звяртацца можна да брата Ігара. Для жадаючых запісаць дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі у закрысты знаходзіцца картка, на якой трэба пакінуць свае дадзеныя. Таксама ёсць інфармацыя пра першы бацькоўскі сход. З пытаннямі адносна катэхізацыі дзяцей і дарослых, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр. На гэтым тыдні адзначаем у сераду 8 верасня свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, 12 верасня ў нядзелю успамін Найсвяцейшага імя Марыі, гэта парафіяльная ўрачыстасць у Хоўхлаве, святая імша там о 14 гадзіне. Жадаючых паехаць на гэтае свята просім звяртацца да Ванды Васильевны. З гэтага тыдня распачынаецца таксама праца у групах дарослых. Першая і трэцяя серада месяца о 19 гадзіне біблійныя сустрэчы, другая і чацвёртая серада о 19 гадзіне катэхеза для дарослых. Больш дакладную інфармацыю можна атрымаць у сястры Ігнацыі. Падрыхтоўка для бацькоў, якія хочуць ахрысціць сваё дзіця ў нашай парафіі, складаецца з 4 катэхез. Перад пачаткам курсу абавязковая размова з пробашчам. Курс будзе паўтарацца кожны месяц, і тут па спасылцы на сайце нашым пададзена інфармацыя адносна крытэрыя выбару хросных бацькоў для дзіцяці. У наступную нядзелю пасля святой імшы 18 гадзіне развітаемся з чарговым братам Андрэем, але Богдановичам, якога вы ведаеце, які накіроўваецца ў Польшчу, каб працягваць фармацыю ў нашым ордэне, распачне навіцыят. Вось і дзякуем таксама яму за паслугу ў нашай парафіі. У наступную нядзелю адбудзецца першы ў гісторыі, хіба што я раней не чуў, мядовы кірмаш тут у нашай парафіі. На працягу ўсяго дня можна будзе набываць мёд перад касцёлам і ад нашых пчаляроў мясцовых тут з Маладзечна, але таксама прыедзе яшчэ такі чалавек Станіслаў, хіба яго завуць, з Браслаўшчыны. Ён родны брат такога святара Мар'яніна з Росіцы, Чэслава Курачкі. Ось, і распавядалі мне, што там экалагічна чысты мёд. Напэўна, сюды, таму што пчолы гэта такі дар Бога для чалавека і зноў жа прыклад такой вось працавітасці. Таму на працягу ўсяго дня, і думаю, што ў Хоўхлаве таксама там на ўрачыстасці яны паедуць. Хто не запасся яшчэ вітамінамі на зіму, то можна будзе гэта зрабіць. І запрашаем. Таксама запрашаем наведваць парафіяльную краму. Ёсць календары на 2022 год. Прапануем прамую трансляцыю святой імшы о 10 гадзіне ў нашым
на нашем YouTube-канале. Ну, это таким неким ширым шрифтом написано, не ведаю чому ще. Дякую велике за супольную молитву. Всім жадаю доброго настрою, доброго дня, відпочинку і прийміть Божие благословення. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороною, княжу войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душам снують по світі. Амінь.